Зборы ў Беларусі будуць доўжыцца 60 дзён. Навошта беларусаў тэрмінова збіраюць у войска? Выглядае, што краіна рыхтуецца да вайны ў весну. Што з Мікалаем Статкевічам? Раскажам падрабязнасці. Тым часам у цэнтральнай Еўропе неўзабаве будзе плюс 20 градусаў цяпла. Вясна ідзе ў Беларусь. Гэта праграма Белсат онлайн, і мы пачынаем. Учора ўвечары на сталічным праспекце Пушкіна пад кола аўтамабіля трапіла жанчына. Каля дому нумар 24 кіроўца Нісану здзейсніла наезд на 54-гадовую мянчанку. Паводле папярэдняй інфармацыі ДАІ пацярпелая пераходзіла дарогу на рэгуляваным пешаходным пераходзе, аднак ігнаравала правілы і рухалася на чырвоны сігнал святлафора. У выніку здарэння яна была дастаўленая ў больніцу для абследавання. Дзяржаўтаінспекцыя чарговы раз заклікае ўсіх удзельнікаў руху быць вельмі уважлівымі. У Маларыцкім раёне спроба двух прыяцеляў даехаць дадому пасля застолля скончылася крымінальнаю справай. Хлопцы 18 і 19 гадоў выкралі спачатку ладу Ніву, а затым Ауді. Аднак далёка з'ехаць не атрымалася. На пазадарожніку яны пратаранілі дзве прыпаркаваныя машыны, а на Аудзе урэзаліся ў дрэва і ўцяклі. Злачынцаў знайшлі хутка. Адзін з фігурантаў ужо быў судзімы за выкраданне аўта і ніколі не меў правоў. Цяпер абодва затрыманыя. Ім пагражае сур'ёзны тэрмін за крадзеж групы асобаў. А ў Магілёве на праспекце Пушкіна аўтобус вылецеў з дарогі і урэзаўся ў агароджу. Паводле неафіцыйнай інфармацыі, кіроўцу стала дрэнна за стырном. Цяпер ім займаюцца медыкі. Пасля інцыдэнту тварыўся сур'ёзны затор у бок цэнтру. Працаўнікі ДАІ арганізавалі рэверсіўны рух. Пакуль транспарт спрабавалі эвакуяваць. Беражыце сябе і сачыце за сваім самаадчуваннем. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю ўзялося за гігантаў хуткага харчавання. Пад прыцэл трапілі такія вядомыя брэнды, як Макбай, Бургер Кінг, KFC, а таксама сетка кавярняў Гараж і сервіс «Еда-доставка Бай». Аднак гэтым разам пытанні ўзніклі не да якасці ежы, а да арганізацыі працы. Асноўнае парушэнне датычыць аплаты заказаў пры дастаўцы. Высветлілася, што шмат якія сеткі пазбаўлялі пакупнікоў выбару. Недзе патрабавалі толькі гатоўку, а недзе выняткова банкаўскую карту. Згодна з законам, кліент мае права сам вызначаць, як разлічвацца, і абмежаванне адной формы аплаты лічыцца незаконным. Акрамя пытанняў аплаты, Марк звярнуў увагу на мінімальную суму замовы для дастаўкі. Ведамства назвала дзейныя ліміты, цытата, неабгрунтаванымі. Таксама прэтэнзіі выклікала адсутнасць поўнай інфармацыі на сайтах кампаніяў, якая неабходная спажыўцу для прыняцця пастановы аб куплі. Пакуль што ўсім кампаніям выдадзеныя прадпісанні загады на выпраўленне недахопаў. Штрафы пагражаюць толькі тым, хто не выправіць парушэнні ў вызначаны тэрмін. У Беларусі зацвердзілі новы парадак кваліфікацыйнага экзамену для ўсіх прэтэндэнтаў на дзяржаўныя пасады. Адпаведны ўказ падпісаў Александр Лукашенка. Патэнцыйных дзяржаўных службоўцаў чакае тэст, распрацаваны Акадэміяй кіравання пры Лукашэнку. Спіс пытанняў і дэманстрацыйная версія заданняў для праходжання бясплатнага пробнага тэставання будуць размешчаныя на сайце установы. Будучых службоўцаў будуць правяраць на веданне Канстытуцыі Беларусі ды іншых заканадаўчых актаў, валодаць якімі неабходна для ўсіх катэгорыяў дзяржаўных пасадаў. Вынікі іспыту будуць лічыцца дзейнымі 2 гады пасля яго здачы. Каб прайсці іспыт, трэба набраць мінімум 60% правільных адказаў. Сцвярджаецца, што такі фармат дапаможа пазбегчы кумаўства і пратэкцыянізму. Другі этап праверкі боегатовасці ў Беларусі набывае трывожныя абароты. У Генштабе пацвердзілі, тэрмін прыбыцця паводле позвы можа складаць менш за сотні, а самыя зборы зацягнуцца на рэкордныя 2 месяцы. Такая раптоўнасць і маштабы выклікаюць лагічнае пытанне, што насамрэч адбываецца, чаму ваенкаматы маюць права ігнараваць звычайныя працэдуры і забіраць людзей літаральна з працоўных месцаў сёння на сёння. Хоць афіцыйна гэта называюць цытата праверкай, максімальныя тэрміны на 60 сотняў і жорсткі кантроль Лукашэнкі прымушаюць грамадства напружана гадаць. Гэта проста вучэнні ці падрыхтоўка да чагось больш маштабнага гэтую вясною.
Пасля 5 месяцаў поўнай невядомасці Мікола Статкевіч вярнуўся дадому. Як стала вядома, са словаў ягонай жонкі Марыны Адамовіч у інтэрв'ю выданню «Новая газета Еўропа», палітык цяпер аднаўляецца пасля цяжкага інсульту, што здарыўся яшчэ 21 студзеня. 3 тыдні ён правёў у рэанімацыі, але спадарня Марына аптымістычная. Ён ужо гаворыць лепш, чым гадзіну таму. Гісторыя вызвалення Статкевіча унікальна. У верасні мінулага года яго разам з іншымі палітычнымі вязнямі спрабавалі гвалтоўна выслаць у Літву. Усе прайшлі праз мяжу, акрамя Статкевіча. Праявіўшы жалезную волю, ён выскачыў з аўтобуса на нейтральнай паласе і пайшоў назад у бок Беларусі. Нават пагрозы і адсутнасць дакументаў яго не спынілі. «Я грамадзянін Беларусі, і ніхто не можа забараніць мне быць дома», заявіў ён тады памежнікам. Пасля таго інцыдэнту на мяжы палітык знік на 5 месяцаў. Марына Адамовіч білася ува ўсе дзверы, але атрымлівала толькі цынічныя адпіскі. Як высветлілася пазней, Статкевіча з мяжы везлі назад у глыбоцкую калонію з мяшком на галаве і ў кайданах. Увесь гэты час яго трымалі ў поўнай ізаляцыі, а жонцы, якая тройчы прыязджала да сценаў турмы, хлусілі, што яго там няма. Статкевіч адсядзеў у агульнай колькасці больш за 12 гадоў за 3 розныя тэрміны. Ён заўсёды быў асабістым ворагам рэжыму, бо ніколі не ішоў на кампрамісы. Нават калі амерыканскія дыпламаты давалі яму тэлефон на мяжы, каб жонка угаварыла яго з'ехаць, яна толькі падтрымала мужаву пастанову застацца. Сёння Статкевіч удома, у атачэнні блізкіх людзей і хатніх гадаванцаў. Знакамітыя коцікі Марыны Адамовіч і Міколы Статкевіча праз 5 гадоў пазналі свайго гаспадара. У хакейным менскім «Дынама» гучны скандал. Кіраўніцтва клуба звольніла Ігара Гарбенку, які адказваў у камандзе за гульню ў атацы і рэалізацыі большасці. Кажуць, што яго адстаўку праціснулі легіянеры, якім не падабаўся стыль працы трэнера. Галоўны трэнер Дмітрый Квартальнаў на знак пратэсту хацеў сысці ў адстаўку. У апошні момант Квартальнага угаварылі застацца. Нібыта гэта зрабілі самі хакеісты. Сітуацыя разгортваецца на фоне аднаго з самых паспяховых сезонаў у гісторыі клубу. Менская «Дынама» займае 3е месца ў заходняй канферэнцыі КХЛ і датэрмінова за 12 матчаў да фінішу сёлетняй рэгуляркі забяспечыла сябе выхад у плэй-оф. Гэтыя выходныя ў Беларусі будуць кантрасныя. У суботу антыцыклон Герд прынясе сонечнае надвор'е, але ўначы на поўдні Гомельшчыне ударыць мароз да мінус 20 градусаў. Аднак зіма ўжо пакуе валізы. У нядзелю 22 лютага атлантычныя цыклоны прынясуць першую хвалю цяпла. Снег зменіцца дажджом, а тэмпература на захадзе краіны паднімецца да +4. У панядзелак адліга ахопіць усю краіну. Сіноптыкі прагназуюць да +6 градусаў і абяцаюць, што гэта толькі пачатак, бо ў цэнтральнай Еўропе паветра хутка прагрэецца да +20. Рыхтуемся сустракаць вясну. На гэтым мы сёння ставім кропку. Падпісвайцеся на наш канал і пішыце каментары. Але не забывайцеся пра сваю бяспеку. З вамі быў Руслан Ігнатовіч. Пабачымся.